Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Мой суразмоўца, экс-кандыдат у прэзідэнты на выбарах 2020 года, сустаршыня грамадзянскай ініцыятывы «Гавары праўду» і, я так разумею, будучы лідар партыі «Наша партыя» Андрэй Дмітрыяў. Добрый дзень, Андрэй. Прывітанне. Андрей, з чаго пачнем? Шмат даўно не бачыліся, шмат розных тэмаў назапасілася абмеркаваць. Скажы, давай вот з такого самага пачатку, гледзячы на тое, што зараз адбываецца ў краіне, дакладней, вот як любыя ініцыятывы, любыя праявы нейкай актыўнасці улада і так званыя сілавыя структуры спрабуюць выпаліць на самым карню, ці засталася нейкая такая поле дзейнасці для палітычных сіл? Я думаю, што два адказы. Першы, гэта адказ на гэтае пытанне мы можам даваць сабе толькі дзеючы штодня і самі вось намацваючы, дзе гэтае поле на сённяшні дзень. Ну і зноў-такі гэтым паказваючы, што мы не згодныя з тым, што творыцца ў краіне і што мы гатовыя публічна пра гэта казаць. Другое, ведаеш, у чым розніца, мне падаецца істотная, напрыклад, паміж сённяшнім днём і, да прыкладу, 10-м годам. Ты памятаеш тады, калі проста ўшчэнт разбілі там, да, усіх, хто выходзіў, і таксама была зачыстка пасля, і некалькі месяцаў пасля былі сапраўды там і в обшукі і ўсё астатняе. Мне падаецца прынцыповы момант у тым, што тады ў 10-м годзе гэта сапраўды ўлада проста ўшчэнт разбіла апазіцыю, якая выйшла і на вуліцы, да, якая тады там і села ў турмы. Зараз мы, безумоўна, у гэты момант адступаем па пэўных накірунках, але мы адступаем разам з арміяй, разам з грамадствам. І гэта прынцыповы якасны момант. Іншы якасны момант, гэта азначае, што проста калі мы будзем, па-першае, падтрымоўваць баяздольнасць, да, грамадства, ну, я маю на ўвазе баяздольнасць, палітычную баяздольнасць грамадства, і калі мы будзем гатовы перайсці ў наступ, нам ёсць з кім пераходзіць. То бок гэта, я лічу, што на сённяшні дзень вось гэтая прастора, пра якую ты пытаеш, знаходзіцца у грамадстве. І наша задача зараз гэта не масавасць паказваць, а гэта менавіта выбудоўваць вось гэты новы арганізацыйны фармат тых, хто далучыўся да пераменаў за гэтыя месяцы. Ты кажаш, падтрымліваць палітычную нейкую такую актыўнасць грамадства. А якім чынам вось класічная апазіцыя, да якой ты хочаш, не хочаш, адносішся ў тым ліку, ці там як бы хто не хацеў цябе лічыць, апазіцыя ці не, але якім чынам падтрымліваць? У вас засталіся яшчэ, ну, як кажуць, інструменты, ці ўсе інструменты зараз у руках, ну, так званай новай апазіцыі? Я не падзяляў нас падчас выбарчай кампаніі і ўсю кампанію казаў, што галасуйце за любого нового кандыдата, да, і ні разу не сказаў галасуйце за Дмітрыева, бо я лічыў, што ўсё ж такі гэта адзіны рух. І, дарэчы, пра гэта быў мой другі выступ на БТ, каб людзям давесці, што гэта адзіны рух, тут няма падзелу. І не падзяляю і зараз, і тое, што я бачу, што і людзі гэтага так не падзяляюць. Яны гатовыя далучацца, безумоўна, ступень далучэння вылучае, ну, кожны сам вынаходзіць, сыходзячы з рызыкаў, так, але далучацца да тых, хто дзейнічае. І для іх мы ўсе, і яны разам, да, гэта тыя, хто змагаюцца сёння з беззаконнем, вось якое ёсць у краіне, і якія, безумоўна, мараць і спрабуюць ўсё ж такі ісці ў кірунку цывілізаванай дзяржавы Беларусі. Андрей, таму інструменты тыя самыя, насамрэч, вообще, я даговору, бо я разумею, пра што ты меня запытываешь, але мне шчыра гэта падаецца штучным. Ну, па-першае, давай будзем шчырымі, у Ціхановскай в штабе вся класічная апазіцыя, якую я ведаеш, якая яшчэ да мяне была, класічная апазіцыя, да, там і Дабравольскі, і Лябедзька, і все астатнія, каго як бы мы ведаем шмат год. Дарэчы, можна я пераб'ю просто ўдакладненне? Ты просто як ведаеш усю гэтую ўнутраную усю эту кухню апозіцыйную, я маю на ўвазе. Гэта праўда, што АГП, так сказаць, узяла у палон Ціхановскую, і вот как бы яно ею кіруе?
Не, гэта пытанне да Ціхановскай, не да мяне. Хто які? Ну, як сябра былы АГП, ведаеш усіх гэтых людзей. Ну, мы можем сказать, что Светлана, калі што, подмігні нам, калі ласка, да? Нет, я думаю, што яны дапамагаюць, як лічаць патрэбным, але я зараз не хочу ацэньваць тут, мы можем пагаварыць пра гэтыя сваркі, які лічу недарэчнымі сёння ў публічнай прасторы, закрыцеся вы на дзверы, да, і там набейце другу морду, але выйдзеце і скажыце, што робім далей, але я хочу сказаць, што нет, на сённяшні дзень інструменты ва ўсіх аднолькава абмежаваныя, і абмежаваны яны тым, наколькі беззаконна і не кіруешся нічым дзейнічае сёння ўлада, так, з адной мэтай, гэта просто знішчыць большасць, якая выступае супраць улады, так, і не даць магчымасці выказвацца. І гэта галоўнае абмежаванне, і пры гэтым галоўная моц і галоўныя магчымасці і ў Ціхановскай, і ў Дзмітрыева, і ва ўсіх астатніх у тым, што ўсё ж такі ёсць гэтая большасць грамадства, якая незадаволеная і якая выразна супраць таго, як гэта адбываецца, пачынаючы з ковідных часоў, праз выбары і, конечно, тое беззаконне, якім і гвалт, які мы бачым сёння ў Беларусі. Я не думаў, што закрану гэтае пытанне, але ты сам мяне справакаваў, згадаўшы 2010 год. Не ведзісь. Не магу. Ёсць у мяне шэраг такіх маіх любімых пытанняў у размове з табой і нелюбімых табой ад мяне пытанняў, але крыху ў іншым ключы. Скажи мне, вот параўноўваючы 2010 год і 2020 год, дакладней грамадства беларускае, памятаеш, як беларускае грамадства успрыняло твоё з'яўленне на БТ? Як тебе там шельмавалі, там кім тебе толькі не называлі. І 2020 год, калі з'яўляліся на БТ з такімі вось прабачэннямі людзі, і грамадства казала, мы ж усё разумеем, і вот нема зараз крыўды, што вот да цябе ў 10-м не паставіліся так, як ставіліся да людзей у 20-м годзе. Я думаю, што калі б не было таго досведу, які быў у 10-м годзе, не было б такой магчымасці і сталасці, якую зараз мы бачым у грамадстве, бо гэта сталасць, да? Калі ты патрабуеш не ахвяры, а перамогі. Калі ты патрабуеш, калі ты разумееш, што той чалавек, які з табой, ён у разы больш каштоўны, чым той, хто насупраць, там, да, і хто з табой не згодны. І мне вельмі падабаецца, як зараз рэагуюць людзі. І, дарэчы, трэба сказаць, што мне за гэтыя часы сотні каментароў, Дзміцер, сотні людзей напісалі прабачэнні, што мы просім прабачэння вось за тое, як мы думалі, бо зараз мы зразумелі, у якіх гэта ўсё варунках, бо мы проста не маглі паверыць, што гэта адбываецца з людзьмі. Я думаю, гэта вельмі якасны таксама момант, які розніць 20 і 10 год. Тое, што адбылося ў 10 годзе, адбылося ў вельмі вузкім коле, ну, параўнуючы з астатнім грамадствам, так? І калі ты чалавеку распавядаў, што можа быць там у СІЗА КДБ, людзі проста не верылі, да? Яны лічылі, што ты там, ну, прывелічваеш неяк там, да? А зараз гэта ўсе пабачылі на свае вочы, ну і дагэтуль, на жаль, мы гэта бачым, вось як гэтую нядзелю, калі людзей проста хапалі вось так з вуліцы, так, і безумоўна, людзі гэта пабачылі і зразумелі, што, слухайце, ну, проста, калі ты бачыш такі гвалт, такі ўзровень гвалту, то трэба заўсёды падтрымоўваць сваіх. Таму я лічу, што гэта такі, на жаль, праз боль, але вельмі важны крок у сталенні нашага грамадства. І я магу з гэтага толькі цешыцца, а ніякім разе не выказваць нейкую крыўду, наадварот, толькі рады. Яшчэ одну тэму хочу закрыць, такую гешефт 2020 уже, правда, года. Владислав піша: Дзмітрыеў спойлер. Калі б ён быў сапраўдным палітыкам, ён бы разумеў, што зняццё яго кандыдатуры перад выбарамі давала б яму больш ачкоў у будучым. Адгаворкі і спробы ну, все это адгаворкі, там пра далейшае крыху далей. Так давай поставім кропку яшчэ раз і ў гэтай тэме, што не зняў кандыдатуру, не аб'яднаў намаганні там са штабам 3 грацый.
тут два моманты. Ну, па-першае, мне падаецца, што все, хто хацелі пераканацца, ўжо пачулі маіх 100 разоў адказаў на гэтае пытанне і пераканаліся ці не пераканаліся, маеце права, спадар Уладзіслаў, як бы на свае перакананні, я на свае, да? І дзейнічаю, сыходзячы з гэтага. Коротка скажу. Першае, гэта аб'яднанне не было патрэбна адзінаму штабу, бо вось бачыце, пачаў казаць праўду, Зміцер сыходзіць. Вось, гэта аб'яднанне было не патрэбна адзінаму штабу, бо нават на нашыя заклікі ці пэўныя нават прапановы ад першага дня па каардынацыі нам адказвалі проста маўчаннем, ну і нежаданнем гэтай каардынацыі. І я разумею гэта, бо у той момант было адчуванне, што все. Адказвалі. Ну, можно казаць імёны, хто адказваў? Сама Ціхановская казала: Дмітрыеў, отвалі, ты нам не патрэбна. Не, ну мы, напрыклад, памятаеце, гэта быў нейкія угодкі, мне незалежнасць аб'яўлення ці суверэнітэту, выбачайце, ўжо зараз не ўзгадаю, так, але там былі угодкі, і мы, напрыклад, прапанавалі праз Максіма Знака, так, што давайте зробім разам вось супольны пікет, да, пакажам, што мы ўсе тут за незалежнасць. Там, ну і далей, як бы, то бок я магу назваць прозвішча, але частка з іх сядзіць, Зміцер, я просто шчыра лічу, што гэта, ну, зараз і не важна насамрэч. Важна, што гэта не было патрэбна з таго боку, дакладна яны атрымалі ўсё, да, медыа, вядомасць, магчымасць, і было адчуванне, што все, зараз яшчэ как это надавім плечом, да, і все рухне, і сцены рухнуты, вось навошта тут з кімсьці аб'ядноўвацца. Але з іншага боку, для мяне, з майго палітычнага досведу, было цалкам зразумела, што давіць плечом трэба, але прыйдзецца яшчэ не раз. І не 9-го гэтага скончыцца. Пра што я сказал Святлане, калі мы сустракаліся разам, памятаеш, нас паклікаў з Раўковым на сустрэчу, так, і я там ёй гэта сказаў просто наўпрост: далей будуць страляць, бо я не бачу іншага выйсця для сённяшняй улады ў гэтай сітуацыі. І я таксама разумеў, што 9 жніўня няма ніякіх выбараў. Пачынаецца змаганне за выбары, што зараз і працягваецца. Я думаю, што яшчэ пэўны час будзе працягвацца. Таму няма сэнсу там здымацца, не здымацца. Ёсць сэнс дзейнічаць разам. І мы працягваем гэтую пазіцыю сёння, калі ёсць ініцыятывы, якія мы падтрымоўваем, напрыклад, зараз сход народных прадстаўнікоў, я вылучыўся, так, і там запісаў відэа, хаця гэта не мая ініцыятыва, таксама там агітую людзей у «Гавары праўду» ці вось у аргкамітэты нашай партыі, якую ты сёння ўзгадаў, таксама ісці. І, бо я лічу, што гэта вартая ініцыятыва, каб ёй удзельнічаць. І вось дзейнічаць разам, мне падаецца, значна больш важна. Вось, але мне падаецца, што для Уладзіслава як бы важныя нейкія ачкі, якія б я себе зарабіў. Слухайце, пра гэта яшчэ вельмі рана думаць, просто вельмі рана. Добра, давайте да найноўшай гісторыі палітыка Андрэя Дмітрыева. Скажы, калі ласка, а «Гавары праўду» канчаткова ўжо, ну, як бы, адыходзіць у гісторыю, бо страціла, ну, зжыла сябе. Ну, калі верыць... Дзіўнае пытанне, ну, не. Ну, глядзіце, адзін з лідараў, заснавальнікаў «Гавары праўду», Сергей Возняк, сыходзіць, прычым хлопнуўшы дзвярыма. Калі верыць яго характарыстыкам, то твоя сустарчыня Лукашыстка, Караткевіч. Ну і ўвогуле тая працэдура, якой была пераабрана кіраўніцтва «Гавары праўду», ну, нагадвае нават не аўтарытарную, а таталітарную секту нейкую. Ну, па-першае, часам вось абнаўленне і рост арганізацыі, на жаль, ідзе таксама праз тое, што хтосьці сыходзіць, да, хтосьці незадаволены. Гэта нармальны рост, праблемы роста, хутчэй, а не праблемы заняпаду. Па-другое, я лічу, што тут, канешне, Сергей памыліўся і з такім эмацыйнасцю. З сыходам ці з Лукашысткай? І з сыходам, і з Лукашысткай. І з сыходам это просто эмацыйнасць. І я, разумееце, па-чалавечы магу разумець, бо кампанія, ён быў кіраўніком майго штаба, я нагадаю, так, і застаецца ў камандзе ў маёй, але кампанія была вельмі цяжкая, вельмі цяжкая. Для нас она была вельмі складаная. Пасля яе, ведаеце, нічога не скончылася, да, толькі пачалося яшчэ больш складана. І я разумею, што проста эмацыйна, ну, як бы гэта складана. Вось, што тычыцца унутраных спраў «Гавары праўду», то кажу шчыра і даю слова, што
мы ў выніку безумоўна правядзем з'езд, дзе ўсё будзе дэмакратычна абрана. Мы, дарэчы, ўжо правялі першае паседжанне такога з'езда, але зрабілі перапынак, бо вырашылі, што перад другой часткай іх з'езда нам трэба правесці такую стратэгічную ўнутраную сесію для гавары праўду, каб увогуле падумаць, а што мы зараз робім, да, дзе мы зараз будзем рабіць. Таму я лічу, што не мы пачулі крытыку Сергея і безумоўна будзем трымацца дэмакратычных працэсаў, для якіх і працэдур, для якія для нас вельмі важныя. Пачуўшы крытыку Сергея, вы вырашылі ўсё ж такі то, што трэба вярнуцца да дэмакратычных нормаў. Ну, я не скажу, што мы ад яе адыходзілі, да, Сергей зноў-такі, як мне падаецца, што мы з тобой занадта доўга пра гэта кажам. Карацей, калі проста. Я просто хочу разобрацца з тым, што, можа быць, сапраўды гавары праўду ператварылася ўжо нешта невядома што. Ты гэта разумееш, як чалавек, які дасведчаны ў палітыцы. І поэтому вот хочаш так інтэлігентна сысці, стварыўшы сваю палітычную сілу. Не так. Я ствараю палітычную сілу, бо ў 16-м годзе гавары праўду правяла першы такі велізарны форум, дзе было там 400 ці 500 чалавек, і яны, да, было рашэнне, што мы выбудоўваем палітычную партыю, але не праз гавары праўду, а як асобную структуру, і пры гэтым, безумоўна, 20-й год паказаў, што нарэшце ў грамадства з'явіўся запыт на тое, каб будаваць гэтую партыю, таму прыйшоў час. Вось, але што тычыцца гавары праўду, то я лічу, што арганізацыя наадварот развіваецца, мяняецца, безумоўна, як зараз і ўсе ў гэтых варунках. Просто як бы і так турбулентнасць занадта высокая, да, і не лічу патрэбным зараз дадаваць. Але яшчэ раз кажу, бліжэйшым часам з усімі працэдурамі дэмакратычнымі абраннем мы ўсё гэта вырашым. І Сергей цалкам мог застацца ў арганізацыі. Але больш зараз не мае шанса стаць сустаршынёй. Да, таму я лічу, што гэта памылка ягоная. Я ўвогуле лічу, што калі ты хлопаеш дзвярыма, ты заўсёды прайгравшы. І гэта заўсёды кепская пазіцыя. Змагайся. Унутры адстойвай. Гэта таксама дэмакраты, да? Адстойвай сваю пазіцыю. Ніхто нікому не замінаў. У гавары праўду ніхто нікому не замінае казаць праўду. Добра, давайте ўсё ж таки яшчэ раз да ініцыятывы ці ідэі стварэння новай партыі. Першае пытанне. А у Юрыя Вознесенскага вы дабро атрымалі на стварэнне партыі? Пакуль не. Не збіраемся. Ну, калі казаць сур'ёзна, то, конечно, гледзячы на Вознесенскага, вельмі сумна, бо... Воскресенскага, да. Вознесенскі, прабачце мяне, калі ласка, за гэта. Вот. Хаця ўжо і нябожчык, але ўсё роўна. Да. Гледзячы на Воскресенскага, конечно, гэта сумна, бо я зразумею, што чалавек змагаецца з аднаго боку за сваю свабоду. Нагадаю, гэта фактычна закладнік адпушчаны на волю, да, які ходзіць пад крымінальнай справай. Вось, не апраўдваючы таго, што ён робіць, але я разумею вось гэтыя варункі, да, і абставіны. Вось, другое, канешне, ён сёння нікога не прадстаўляе, пры гэтым ён не прадстаўляе ні дэмакратаў, як ён сабе назваў там, але ён не прадстаўляеш і не ўладу, да, і ў гэтым таксама, мне падаецца, цалкам бясплоднасць ягонай ініцыятывы. Але вот наколькі ўсё ж такі, ну, час для спробы стварэння нейкай новай партыі? Здавалася б, колькі разоў уже гаварылі, там ад пачатку, здаецца, нават стварэнне руху за свабоду, а потым і ініцыятывы гавары праўду, што і так невялікая колькасць это актыва, а вы толькі расцягваеце яго. Зараз што, сітуацыя змянілася? Ну, сітуацыя найперш сапраўды кардынальна змянілася. Пра гэта я сказаў у пачатку нашага эфіру, што ўсё ж такі мы маем армію, мы маем грамадства, якое стаіць за намі ці гатовае нас падтрымліваць у тым ці ў іншым, да, сходзячы там з узроўню рызыкі. Але безумоўна, Зміцер, мы зараз з табой цалкам разумеем, што Лукашенко не прадстаўляе большасць, і гэта ўпершыню у нашай сітуацыі, калі мы дакладна гэта ведаем, і калі ён гэта ведае, і калі грамадства гэта ведае. Таму так, яно змянілася. Час ці не час, увогуле недарэчнае пытанне, бо я лічу, што нам трэба менш раіць іншым, што не рабіць, і больш падтрымліваць все, што робіцца. То бок, вось хочацца нехта рабіць палітычную партыю. Нагадаю, што, дарэчы, да таго, як была арыштаваная, Марыя таксама сказала, што будзе ствараць там, да, партыю вместе. Вось. Але трэба падтрымліваць.
Готовы вступіць, вступай, готовы быць прыхільнікам, будь прыхільнікам, не готовы вступіць у гэту партыю, уйдзі ў іншую дэмакратычную сілу, зараз ёсць там, да, магчымасці. Я лічу, што не пытанне часу, пытанне, што мы павінны кожны рабіць, што бачым, што нам цікава, што нас пакідае ў гэтай дзейнасці, і падтрымоўваць усіх астатніх, хто робіць як бы, ну, і ў гэтым жа накірунку свае справы. Так я бачу сітуацыю. Не лічу, што час ці не час. Ёсць людзі, якія кажуць, мы хочам стварыць партыю. І што нам казаць? Слухайце, пачакайце 1,5 гады ці год, навошта? Па-другое, разумееш, што я лічу? Я-то веру ў перамогу. Я лічу, што час складаны, сапраўды. Я лічу, што мы адступаем. Я лічу, што мы ў нечым згубілі ініцыятыву. Мы і думаю, безумоўна, увесь час, як вернуць, напрыклад, ініцыятыву ў павесткі. Але все роўна я веру, што мы пераможам. І я лічу, што гэта можа адбыцца настолькі нечакана для нас, што калі мы не будзем у тым ліку структурна падрыхтаваныя да гэтага, то гэтая перамога можа стаць як бы не нашай, да? А тых, хто будзе падрыхтаваны лепш, фінансава, просто ресурсна, так? І яны павылазяць, скажуць, вось мы тут увесь час чакалі, там, ведаеце, сядзелі у гэтых і там нешта рабілі, да, просто не бачна. Вось, і тады просто мы можам апынуцца ў сітуацыі, што гэтая перамога будзе скрадзена ў грамадства, што тыя змены, за якія яны змагаюцца, а гэта ж толькі Лукашенко хоча все гэта паказаць, што гэта все супраць толькі, каб ён сышоў. Не. У гэтым таксама вельмі важны момант. Мы не змагаемся толькі, каб ён сышоў. Мы змагаемся, каб змянілася ўласна ўвесь дзяржаўны падыход да грамадства, да стосунку да грамадства, а гэта і сацыяльная дапамога, да, і куды ідуць бюджэтныя грошы, і як падвышаюцца кошты, і як мы выбіраем уладу, як яна нас прадстаўляе. Гэта вельмі шмат пытанняў. Калі мы не будзем да гэтага падрыхтаваны, мы проста можам як бы змяніць прозвішча, але не змяніць вось гэтую важную і па сутнасці галоўную істотную рэч сістэму. І я лічу, што для гэтага патрэбна партыя. Просто, разумееш, неяк вельмі неўдала ты выбраў момант для того, каб абвесціць пра гэтую ініцыятыву. Чаму я кажу? Нават не пра сітуацыю ў краіне, а вот толькі што, вот перад тым, як з'явілася вот гэтая твоя абвестка, мы пачулі пра тое, што былы сябра штаба Цыпкалы, спадар Ланкін, заявіў пра стварэнне сваёй партыі. Я чаму Юрыя Воскресенскага прыгадаў? Таму што там вот пад, так сказать, дахам Воскресенскага прайшла прэзентацыя, гэта ўсяго там канструктыўная апазіцыя, абазвалі яны самі сябе, прычым абазвалі это, яго ж слова я цытую. І пасля гэтага, ну, то есть, атрымліваецца такое ўражанне, што вот пачалі ўлады на фоне сваіх размоў пра змену выбарчае заканадаўства, што там па партыйных спісах і гэтак далей, вот свае партыі такія вот марыянетачкі ствараць, і тут раз выходзіць Дмітрыеў таксама са сваёй ініцыятывы, і таксама аўтаматычна трапляе ў гэту ж абойму да Ланкіна, Воскресенскага і гэтак далей. Добра, я думаю, што тут трэба расставіць кропкі над «і», што, па-першае, я нічога не аб'яўляў і не было ніякай прэзентацыі. Да? Гэта быў тэлефанаванне журналіста, які запытаў, чым я займаюся, я проста пералічыў. Пачалі ствараць оргкамітэт мы у канцы лістапада мінулага года. То бок, калі мы там сабраліся першыя людзі, да, калі мы пачалі гэтую працу над праграмай, і вы можете пабачыць, напрыклад, на маём YouTube-канале ёсць нават там першыя паседжанні аргкамітэту, якія датуюцца яшчэ вось лістападам мінулага года. І мы наўмысна нічога не казалі, так, ну, вось прэзентацыю не рабілі, бо я лічу, што прэзентацыю зробім тады, калі будзем упэўнены, што вось ёсць 1000 чалавек ці больш, якія прыедуць на сход, да, што мы гатовы да гэтага. Чаму зараз аб'явілі? Усё ж такі я павінен быў па гэта сказаць, бо мы вырашылі аргкамітэт нашай партыі, што мы таксама вылучым пэўную колькасць прадстаўнікоў на вось гэты сход народных прадстаўнікоў і дэлегатаў, да? І людзі як бы пайшлі там, зарэгістраваліся. Таму просто не было яшчэ ніякай прэзентацыі, пачалі працаваць разам, ніякім чынам гэта не звязана з тым, што кажа ўлада, бо я просто не веру у тое, што зараз кажацца. Пра ўсе гэтыя змены я лічу, што для ўлады мяняць сёння любыя палітычныя правілы у бок разняволення гэта толькі ствараць яшчэ большыя пагрозы. І яны, я думаю, зараз сядзяць вось тут недалёка ад вас і усе намаганні прыкладваюць толькі да аднаго. Як забраць у грамадства магчымасць абіраць
мясцовых дэпутатаў парламента, ну і уласна кажучы самого прэзідэнта, і аддаць гэта не ведаю каму, таму ж там сходу, да, ВНСу ці яшчэ камусьці. І я думаю, што гэта сёння галоўнае пытанне, бо зразумела, што любая палітычная кампанія на сённяшні дзень ператворваецца ў мабілізацыйную, і яе вынікі непрадказальныя, да, ці ўдасца ўтрымаць. Таму я, ну, вось мой адказ. Не, гэта не звязана з ініцыятывамі Ланкіна, і не успрымайце ўсё настолькі падазорна. Прыходзьце, глядзіце, мы робім все спецыяльна, наўмысна, празрыста, каб вы бачылі, тут няма ніякіх вось другога дна няма. Ёсць, мы будем ўсё ж таки ставіцца падазорна. Ёсць другая версія. Памятаеш, колькі часу таму з'явілася інсайдер, надрукаваў такі вот ад нібыта зліў спіс пасяджэнняў, расшифроўка, дакументы ад ФСБ расійскага, дзе яны пра свае планы стварэння прарасійскіх партый, сіл, так, і гэтак далей. Адразу пачалі гаварыць такія, што ну ствараць жа з нуля гэта цяжка. І таму зараз тыя, хто хочуць на гэтым нейкім чынам падзарабіць, зараз пабягуць у Кремль вот так вот с поднятой рукой. Так вот я ж вот ёсць, мы тут вот готовыя прадстаўляць інтарэсы России, быць і лабістамі, і структуры ўжо ёсць і гэтак далей. Дмітрыева колькі разоў ужо абвінавачвалі ў тым, што ён там прарасійскі нейкі там кандыдат, там ці палітык, дастаткова з Бабічам сустрэчу узгадаць і гэтак далей. І тут Дмітрыеў стварае партыю. Ну не пабяжыць же ж ён там на Лубянку з ініцыятывай «Гавары праўду». А партыя гэта іншая. Першае, мы, дарэчы, у партыі наўмысна адразу, калі чалавек піша, што ён хоча вступіць, як бы быць в аргкамітэце, мы кажам, што для нас прынцыпова, каб чалавек быў згодны плаціць складкі, членскія взносы па-расейску. Гэта прыкладна на ўзроўні 10 рублёў на месяц, бо мы палічылі, што пры колькасці 1500 чалавек гэта дае магчымасць здымаць офіс і быць фінансава незалежнымі, каб вось не бегаць туды ці на захад, ці на ўсход. І мы будзем гэтага трымацца вельмі моцна. Другое, у гэтым дакуменце, пра які ты сказаў, нагадаю, была АГП, якая зараз фактычна працуе на Святлану, та, і «Гавары праўду» там не было. Вось, і ўвогуле гэты дакумент мне асабіста паказаў, наколькі расейцы не разумеюць, што адбываецца ўнутры Беларусі, наколькі яны жывуць у нейкім сваім паралельным місным свеце, і таксама гэта як бы было бачна. Трэцяе. Безумоўна, наша партыя, і якая будуецца сёння на праграме кандыдата прэзідэнта Андрэя Дзмітрыева, не бачыць і не лічыць Расію ворагам, лічыць Расію партнерам, да, з якім мы павінны працаваць, якім мы павінны эканамічна вельмі моцна супрацоўнічаць. Мы не лічым там, што трэба там, не ведаю, аднавіць мяжу, напрыклад, так, але мы вельмі заўсёды кажам, і я казаў, што мы за незалежнасць, за суверэнітэт, і гэта не абмяркоўваецца. Таму я скажу вось вам, што мы памятаем, як была партыя Саюз, аргкамітэт, памятаеш, пратрубілі па ўсім тэлебачанні, ідзе і нема. У лепшым выпадку там можа іх зарэгіструюць, хаця я сумняюся, бо ўсё ж такі самы галоўны прадстаўнік расійскіх інтарэсаў сёння гэта кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко. Лепшага не будзе. Любы іншы чалавек будзе павінен лічыцца з замеркаваннем грамадства. А гэта азначае выбудоўваць у тым ліку эканоміку такім чынам, каб да гэтага, ну, каб яна была больш незалежная і ад Расіі. Таму мы будзем безумоўна змагацца за галасы беларусаў, якія лічаць у тым ліку, да, што не трэба нам тут з Расіяй канфліктаваць, але мы ніколі не будзем змагацца і нават, як ты кажаш, падымаць руку, каб адстойваць тут інтарэсы Крымля. Я думаю, што яны будуць адстойвацца іншым чынам. Вось мы гатовы з Крымлём размаўляць пра іх інтарэсы, як і з усімі іншымі дзяржавамі. Гэта называецца палітыка, да? Калі вы размаўляеце пра інтарэсы. Калі мы пайшлі да Бабіча, мы таксама пайшлі, каб зразумець інтарэсы, да? З якімі можна працаваць і выказвацца. Але адстойваць мы інтарэсы будзем толькі нашых выбаршчыкаў. А ці можаш ты ўжо сказаць, што гэта будзе за партыя, кажуць, якога толку? То есть правая, левая, кансерватары, лібералы, хто?
Я думаю, што у 21 стагоддзі пытанне ідэалогіі недарэчнае. Мы бачым, як у тых краінах, дзе гэта сапраўды мела значэнне, там, напрыклад, там 20-30 гадоў таму вельмі складана сёння адрозніць правы і левы, яны ўсё перамешана. Хутчэй гэта пра прынцыпы і пра каштоўнасці. З аднаго боку мы цалкам падзяляем тыя каштоўнасці, якія сёння ёсць у гэтага велізарнага руху перамены. Гэта і каштоўнасць дэмакратыі, каштоўнасць чалавечага жыцця, павага да грамадзяніна. Безумоўна, незалежнасць, пра якую я ўжо сказаў. Але пры гэтым, безумоўна, мы будзем казаць пра пэўныя моманты і пэўныя прынцыпы, якія сёння прыярытэтныя. Напрыклад, будоўля самакіравання, вярнуць уладу народу. Другое, гэта аднавіць роўнасць усіх перад законам, каб закон абараняў грамадзян, а не уладу ад грамадзян. Да? Вось. Па-трэцяе, гэта, безумоўна, эканамічнае развіццё і падтрымка грамадства найперш. Вось я зараз чытаў, што Беларусь трапіла ў спіс краінаў там разам з Бангладэшам і Венесуэлай, якія амаль ніяк не падтрымалі фінансава грамадства падчас ковіду. Вось наша пазіцыя цалкам іншая, што грамадства, што найперш трэба падтрымліваць грамадства і грошы ўкладваць туды, а не ў гэтыя незразумелыя праекты, якія не даюць ніякага выніку ні для эканомікі, ні для прыбытку, ні для заробку беларусаў. Як там, не ведаю, мадэрнізацыя, якая на мільярды прайшла, і ніхто за гэта не адказвае. Да? Там дзереваапрацоўка, як вось помнік можна паставіць, на жаль, надгробны, да? Як бы гэтым падыходам. Вось мы за тое, каб падтрымліваць грамадства. Вось. Ну і, безумоўна, і у меня былі, памятаеш, 10 крокаў, калі быў кандыдат прэзідэнта, яны застаюцца, гэта ў першы дзень звольніць усю ідэалагічную вертыкаль, гэта істотна скараціць колькасць чыноўнікаў. Ну і зараз мы нікуды не дзенемся без пытання у тым ці іншым выглядзе. Мы зараз думаем, як гэта зрабіць пра люстрацыю. Тым не менш, цікавяцца наши гледачы. Так що ж таки, з якой мэтай Дмітрыеў перыядычна катаецца ў Маскву? З рознымі мэтамі. Ну, быў момант, калі, я так разумею, што расійскае кіраўніцтва яшчэ выразна не вызначылася, ці яно падтрымоўвае Лукашэнку. І тады быў такі невялічкі момант, да, калі запрашалі апазіцыю на расійскае тэлебачанне, і мяне запрашалі таксама, як кандыдату ў прэзідэнты. Я, безумоўна, ездзіў, бо лічыў і бачыў, што гэта мае свой сэнс. І таксама спрабаваў давесці афіцыйным ліцам, з якімі магчымасць было сустрэцца, нашу пазіцыю, да, што гэты пратэст не мае геапалітычнага чынніка, што ён унутранапалітычны, што гэта пытанне, каб былі прызнаныя выбары, типа там новыя выбары, дзе людзі могуць абраць сабе ўладу і быць упэўнены, што так, як яны прагаласавалі, так і падлічылі, і такі у нас і прэзідэнт, і такі у нас і парламент, і што у любым выглядзе, хто б і як бы тут не прыйшоў да ўлады, безумоўна, добрыя стасункі з Расійскай Федэрацыяй і разуменне інтарэсу Расійскай Федэрацыі тут застануцца. Ніхто не пойдзе, да, вайной, не прывядзе сюды войскі НАТО і не будзе, як бы, ну, ствараць варожасць унутры краіны супраць Расіі. Мы хочам вырашыць унутранае пытанне, каб грамадства, ну, собственно, людзьмі магло звацца. Ну і на завяршэнне, Андрэй, все ж таки ты прыгадаў вось аргкамітэт прарасійскай партыі Саюз, які вот здуўся і невядома што там. Мы памятаем гісторыю аргкамітэта па стварэнні партыі БХД, які колькі разоў там спрабаваў зарэгістравацца, там пад 10, калі не болей. Так. Памятаем іншыя гісторыі. Мне расказвалі ўвогуле гісторыю, калі аргкамітэт спісаў конкретно у свой статут все, что написано о Беларуси. Да, я ведаю. Все до коски. И не зарегистрировали. А вот Белую Русь можно с таким документом, а вас нельзя, мордой не вышли. И вот откуль некая там упэўненасць, что вот не зарэгіструюсь, ёсць спадзяванне на рэгістрацыю? Ну, я нагадаю, што і гавары праўду зарэгістравалі з 7-га разу, да? Мы 7 год біліся за рэгістрацыю. Ну, як партыю не зарэгістравалі. Ну, я как грамадскую, але ўсё роўна, да? Мы былі фактычна першыя за 10 год палітычнай арганізацыі, якая атрымала рэгістрацыю. Калі ўсё застанецца так, як ёсць сёння, я думаю, ніякай рэгістрацыі не будзе, бо ўлада, мне падаецца, пасля ўсіх гэтых падзей, адчуваючы, што яны ў меншасці, і мы ж разумеем, што напрыклад, зараз вся гэтая жудасная сітуацыя з белчырвона-белым сцягам, яна адбываецца толькі з простага чынніка. Бо калі людзям сказаць, давешайце вы ўсё, што хочаце на балконах, то заўтра у нас будзе белчырвона-белая Беларусь. І крыху вкрапленняў
чырвона-зялёнай. Да чаго, дарэчы, чырвона-белы і беларусы заўсёды ставіцца добра, да? Ну і калі ласка, хочаш вешай. Але вось гэта ж вайна з большасцю, да? Каб не было праявы ў большасці. Таму я думаю, што пасля гэтых падзеяў улада ўвогуле не гатовая бачыць ніякіх іншых меркаванняў, да? Нават такіх услоўна там асцярожных, і яна зараз бачыць сваю, скажем так, што яна можа ўтрымацца толькі праз тое, што нікога з іншым меркаваннем, чым правільная агучаная наверсе, няма, да, і таму зараз звальняюць шмат людзей. Вось таму думаю, што калі там мы умоўна скажам, што Лукашенко там перамагае і будзе там яшчэ там 5 год, то я думаю, што магчымасці зарэгістравацца ні ў кого не будзе, але гэта не азначае, што не трэба ісці, збіраць людзей, арганізоўвацца. Ну і дагэтуль я магу сказаць, што у нас ёсць розныя планы, у тым ліку план Б, што далей рабіць, калі мы не атрымоўваем рэгістрацыю. А калі ўсё ж такі будуць перамены, на што я разлічваю, на што ідзе мая палітычная стаўка, на што я сам працую штодня, то мы будзем гатовыя да гэтых пераменаў, вельмі хутка атрымаем рэгістрацыю. Ну што ж, на жаль, трэба завяршаць, таму пра план Б мы паговорым іншым, калі ён будзе актуальны, да, іншым разам, і таксама пра тое больш падрабязна, што ж асабіста Дзмітрыеў робіць, каб наблізіць перамогу. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Андрэй Дзмітрыеў, Зміцер Лукашук, в сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.